Школьныя гады – гэта безліч розных успамінаў, сапраўднае сяброўства, першае каханне, новыя веды, добрыя і дрэнныя адзнакі. 11 год – значны тэрмін. Тут праходзіць вялікі і вельмі важны адрэзак жыцця чалавека – выхаванне яго асобы. Вечар сустрэчы выпускнікоў – радаснае свята з адценнем настальгіі. Штогод яно выпадае на першую суботу лютага. Былыя школьнікі спяшаюцца ў свае альма-матар, каб убачыцца з настаўнікамі і аднакласнікамі. Традыцыйна такія сустрэчы праходзяць эмацыйна і весела. Убачыць зноў таго, з кім сядзелі за адной партай, сказаць дзякуй класнаму кіраўніку і распавясці, як склалася жыццё, вельмі прыемна. Актавая зала сярэдняй школы нумар 4 поўнілася радаснымі усмешкамі выпускнікоў розных гадоў. Асабліва цікава сустрэцца тым, у каго сёлета юбілейная дата выпуску. Сегодня мы пришли на вечер встреч выпускников в любимую школу. У нас сегодня юбилейный выпуск, 15 лет, как мы закончили школу. Мы очень рады приходить каждый раз в школу, видеть одноклассников своих и встречаться с учителями, которым мы очень-очень благодарны за то, что они нам дали, за их знания, за их мудрость. И мы обещаем, что мы будем хорошими, достойными выпускниками, чтобы и школа, и город нами гордились. Сустрэцца з былымі аднагрупнікамі ў каледжах, вучылішчах і ліцэях у многіх атрымоўваецца радзей, чым з аднакласнікамі. Магчыма таму, што атрымоўваць прафесію большасць навучэнцаў прыязджае з самых розных куткоў краіны. Атрымаўшы дыплом, вяртаюцца на малую радзіму. Знайсці ўсіх няпростая задача. У Маладзейшынскім дзяржаўным каледжы сёлета вырашылі ўзяцца за гэтую справу сур'ёзна. У зале не надта шмат людзей, але такое свята выпускнікоў каледж праводзіць упершыню. Наступным разам чакаюць аншлаг. Ініцыятарамі выступілі юбіляры, тыя, хто 40 гадоў таму скончыў тады яшчэ 21е вучылішча. Установа адукацыі адгукнулася шчырым прыёмам і цікавай праграмай. Сённяшнія навучэнцы спявалі песні, падрыхтавалі і гумарыстычную сцэнку. Група, у якой вучылася Марыя Шынкова, вельмі дружная. Былыя аднагрупнікі сустракаюцца кожныя 5 год. Яны атрымалі дыпломы маляроў у далёкім 1978 годзе. Кажуць, час проляцеў быццам один день. Очень рада, что мы собрались сегодня здесь, в нашем родном колледже. 40 лет ровно прошло с тех пор, как мы покинули порог этого училища. Я Шынкова Мария Сулеймановна, со мной мои друзья. Мы вместе заканчивали это училище. Мастер трудового обучения была Ковалева Галина Никодимовна. К сожалению, она не могла прийти, немножко приболела. А вось Роман Шабанович нікога з аднагрупнікаў не сустрэў, але ад гэтага святочнага настрою не страціў. Настроение бодрое. Хотел всех видеть, поцеловаться, посидеть, поговорить. Там очень много. Есть что сказать и всем поговорить, как кто как поживает. Интересно же, как у вас судьба сложилась. Очень хочется. Но, увы. Самі выкладчыкі таксама ўспамінаюць свае школьныя гады і ў такі дзень перадаюць добрыя словы былым аднакласнікам. В этом году и мой класс празднует 30-летие окончания школы. В свое время 6-ю школу оканчивал, поэтому всем, кто оканчивал 6-ю школу, передаю пламенный привет и пожелания крепкого здоровья и всегда бодрого настроения. В этом году 25 лет, как мы окончили институт, тоже уже группой собираемся. Но более того, работая в школе классным руководителем, еще и класс мой в этом году отмечает 15-летие выпуска. Поэтому какой-то вот такой тройной юбилей в этом феврале. На перспектыву у каледжы запланавана пераўтварыць такія сустрэчы ў добрую традыцыю. Сёлета кожнаму былому навучэнцу ўручылі памятны падарунак з эмблемай роднай альма-матэр. Тацяна Нарская, Іван Бялкоў, МКТБ.